Савось распуснік. Аўтар Якуб Колас. Чытае Яраш Мікіта. У Савосева суседа быў пярэсценькі каток. Выхаванец Паўла дзеда, такі слаўны пестунок. Ну, такі каток харошы, як драпянка за 3 грошы. Хадзіў каток пад масток, лавіў рыбку за хвасток. Потым дзеду ён на печы казкі-байкі варкаваў, белым хвосцікам, дарэчы, такты спевам адбіваў. Коцік з дзедам жыў у згодзе, не сварыліся за печ. Раз быў коцік на ахоце, на мышэй падняў ён меч. Шоў каток з ахоты, разагнаўшы мышак, і сеў на калоду пад стрэшку у зацішак. Грэе сабе спінку, мордачку і лапкі. Зірк, савось з будынку выскачыў без шапкі, а за савосем Рудзька. Касі ката, цюцька! Бедны кот увесь жахнуўся, ды на шчасце быў тут плот, а на плоце дуб, і кот толькі фыркнуў і льгануўся, і на дубе апынуўся. Сеў каток на дубок і кажа забіякам: «Эх, савось шалапай, ты мяне не чапай і не цкуй, сабака». Не ўдалося савосю катка падкусіць, і прыйшлося Антося на помач прасіць. Вось савось і Антось сталіся дружакі, каля клуні стаяць, за ліхое таяць, закідаюць знакі. Як злавіць ім катка і аддаць з малатка Рудзьку на расправу. Падшывальцы ж яны, і іх розум дурны, выдумаў забаву. А па той нарадзе Саўка торбу крадзе, Анцік хлеб сабаку. А кот на печы сеў, як той старэчы, яму і не ў знаку. Эх, пярэсценькі каток, сцеражыся ты, браток, не хадзі ты па надворку, не хадзі гуляць на горку, там бяда цябе чакае, сам не ведаеш якая. Асцярожненька хадзі, за савосем ты глядзі, бо савось замышліў штось, нездарма замыў Антось. Савось схаваўся ў кутку і катку замаўляе зубы для кацінай згубы. Ох, коцячак ты мой, які файны ты, ой, ну а спіначка, ну карціначка. Ідзі, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе, не. Ну а вочкі, бачу сярод ночкі, ну а лапкі, як яны цапкі. Ідзі ж, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе, не. Яўкнуў коцік, выгнуў спінку, хвост падняў, як корбу, але ў тую жа хвіліну шусь каток у торбу. І катка панеслі ў поле, а там чыста, ні кусточка, ні хваінкі, ні дубочка, адны межачкі ды ролі. Няма дзе катку схавацца. Чуць, сінее лес далёкі і сяло за 3 валокі. Як катку там ратавацца? Плача ў торбе коцік, плача. Мяу, мне душна, мяу, мне цесна, б'ецца сэрца кабялесна, бо мне грозіць смерць, не інача. Кот бурчыць, гучыць, лапамі дзярэцца, а савосю хоць бы што, цешыцца, смяецца. Ну, спыніся, Антось, падзяржы сабаку, толькі выпушчу ката, цкуй тады ў атаку. Адышоўся савось, Анцік прытаіўся. І тут коцік у астрог раптам адчыніўся. З торбы выскачыў, прысеў, трэба ж разглядзецца. Зірк, тут Рудзька, што рабіць? Дзе яму падзецца? «Цкуй, пускай, — крычыць савось. — Кусі ката, Рудзька! Ша!» Чаго ж савось там так закрычаў нялюдска? Глянуў Анцік. Вось дзівота, вось дзе ліха, вось бяда. Што зрабіла з ім дурота? І што сталася з ката? Вось папаліся два змоўцы. Проста шкода малышоў. На савосевай галоўцы коцік схованку знайшоў. Лямантуе бедны Саўка. Ашалёны, чуць жывы. Кот упіўся, ну як п'яўка, і не здымеш з галавы. Упусціў купцюру скуру аж да самае касці. Саўка скача з таго дуры, крычыць: «Пусці, пусці!» Рудзька круціцца навокал, брэша, цапае катка. «Ты ж Савоська, ты ж мой сокал, справа дрэнная і брыдка». Ой, нагараваліся, ой, бяды набраліся. Хлопцы з тым катом з поля як вярталіся, людзі з іх смяяліся. Анцік шоў уперадзе, Рудзьку вёў на прывязі, пазіраў уніз. А савось наводшыбе, на галоўцы з коцікам, шэпчучы: «Кіс, кіс». Хоць савось не піянер, але чырвоны меў каўнер.